Каю! Тата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Бурбалки. Ого, а ось Лула. Вітаю, Лула. Оу, цікаво, що яна шукає. Такая засяродженая, правда? О, поглядите, бурбалка. Яе Лула и чакала. Осторожно, ты можешь яе лопнуть. Ай-ой. Бурбалки так легко лопаются, Лула. Там бурбалка, Лула, хутчэй. Ведаеш, калі лятаюць бурбалкі, значыць, нехта іх запускае. Вы здагадаліся, хто пускае бурбалкі? Покайо! О, так. Гляньте, там Покайо, яшчэ слоня. Вітаю, Покайо. Вітаю, слоня. Вітаю! Значыць, вы запускалі бурбалкі? Бурбалки! Пакажаш, як гэта, Покайо? Ага, сунеш палачку ў слоечак і выдзьмуваеш бурбалку. Выдатна! Бурбалки! Цяпер слоня хоча запускаць бурбалкі. О, бурбалкі такія забаўныя. Вось гэта бурбалка, малайчына слоня. Бурбалки! Ха-ха! Толькі паглядзіце. О, не, пачакайце, сябры. Як шкада. Усім жа было так весела. Бядачка Лула. Яна хацела гуляцца з бурбалкамі. Запусціш бурбалкі для Лулы, Покайо? Няма бурбалок. Тады, можа, ты, слоня? Адну бурбалачку для Лулы. По-мойму, Лула сумуе па бурбалках. Так шкада, што бурбалак больш няма, праўда? Не дапаможа, Покайо не можа выдзьмуць Луле бурбалку. І слоня таксама не можа.
Давайте думать. Пакаё не можа пускаць бурбалкі без слоечка, а слоня не можа выдзьмуць бурбалку без палачкі. Дапаможаце пакаё і слоні зразумець, як ім запусціць бурбалкі. Дзяліцца, трэба падзяліцца. Падзяліцца. Якая файная думка. Стала значна лепш. Бурбалкі. Малайчыны пакаё і слоня. Вы дзеліцеся і разам запускаеце бурбалкі для Лулы. Здаецца, дзелячыся, гуляць з сябрамі нашмат весялей. Спытайце Лулу. Ха-ха-ха. Віншую пакаё, і слоню, і Лулу. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей Жэўжык, Станіславу Янукову, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.